Крыху пазней, але з усёй душой супрацоўнікі Гродзенскага раённага выканаўчага камітэта далучыліся да рэспубліканскай дыктоўкі. 21 лютага ў Беларусі адзначаюць Дзень роднай мовы. Сотні сюжэтаў і відэарэпартажаў у СМІ, ролікаў і пастоў у сацыяльных сетках толькі на беларускай мове, такой прыгожай і мілагучнай. Паўсюдна ва ўстановах адукацыі і культуры, на прадпрыемствах і ў арганізацыях да гэтага свята праходзіць шэраг тэматычных мерапрыемстваў. Выставы і конкурсы, акцыі, падчас якіх прынята гаварыць на роднай мове. Часткай беларускай традыцыі стала і напісанне агульнарэспубліканскай дыктоўкі. Вельмі прыемна было ўдзельнічаць сёння ў гэтым мерапрыемстве, таму што зусім нядаўна мы адсвяткавалі Дзень беларускай мовы і сваімі паводзінамі вось гэтым мерапрыемствам мы падтрымалі гэта свята. Кожны беларус знае сваю мову, любіць сваю мову і гатовы на ёй размаўляць. Я упэўнены, што з цягам часу беларуская мова будзе больш і больш ужывацца нашай моладдзю. Сапраўды, беларускую мову ў нашай краіне асабліва любяць і гавораць на ёй далёка не толькі ў вёсках. Беларуская мова гэта прызнана ЮНЕСКО, што гэта адна з самых мілагучных моў. Па-першае, а што датычыць моладзі, то зараз у моладзі, у старэйшых школьнікаў і у студэнтаў первакурснікаў, другакурснікаў становіцца модным размаўляць на беларускай мове, што зацікаўлівае і з дарослых, і саміх студэнтаў, і ў аўтобусе, у грамадскім транспарце можна часта пачуць размовы на беларускай мове, што вельмі радуе. Адразу пасля напісання агульнарэспубліканскай дыктоўкі ўсе ўдзельнікі змаглі праверыць сваю працу.